бадай што кожны дзень, ад простых гамаў да вялікіх складаных твораў. Цярністы, але захапляльны свет музыкі вось уже 40 гадоў дапамагае спасцігаць дырэктар Парахонскай музычнай школы Пётр Саламянюк. Узначаліўшы установу, ад дзяцей не аддаліўся. Па-ранейшаму шукае таленты і асабіста ўзрошчвае будучых музыкантаў. Наш директор очень добрый, очень хорошо преподает. Есть, допустим, учителя, которые где-то подругают, говорят учить лучше, но так наш директор очень хороший. Бывает и строгий, конечно, когда что-то не получается, но все время что-то покажет, расскажет, если не получается что-то сыграть. Строгі, але справядлівы, а яшчэ амбіцыёзны. Ён не толькі папулярызаваў музыку сярод вясковых дзяцей, але і паспрыяў прафесійнаму стаўленню двух творчых школьных калектываў, якія сёння маюць званне узорныя. Какой вопрос в музыке не обратишься, он найдет решение вопроса этого. И инструмент починить, инструмент сделать, обработку любой песни, подсказать. Даже в пении, если я вокалист, да, он как-то со стороны посмотрит, послушает, и вот надо вот здесь что-то сделать. Вот он умеет, это чувство у него. Калі прафесія прызвання, самаўдасканаленню няма межаў. Аднойчы абраўшы баян у якасці першага свайго інструмента, за гады вучобы і працы асвоіў балалайку, домбру, скрыпку, фартэпіяна і больш за дзесятак духавых інструментаў, ад трубы да жалейкі. Да ўсяго народнага укарэнага палюшука Пятра Саламанюка адносіны асаблівыя. Уразіўшыся яшчэ ў юнацтве ігрой на драўлянай дудзе, ён не толькі сам авалодаў інструментам, але і ствараць яго навучыўся. Прычым адразу некалькі відаў. Чаго толькі вартая беларуская самаробная валынка – сапраўдны рарытэт. Вырабляць і рамантаваць інструменты падштурхнула не толькі цікавасць. Цяжкія 90-е шмат каго прымусілі набыць незвычайныя, але патрэбныя навыкі. Часто бывало, особенно когда у нас было время перестройки, инструментов не хватало. Тогда я в 90-м году открыл класс скрипки. Вот. А скрипки, вы знаете, тогда выпускали то мебельная фабрика, то лыжная фабрика выпускали скрипки. Они сегодня играли, завтра уже расклеились. Поэтому научился и клеить скрипки, и исправлять их погрешности, и даже делать скрипки научился. Нягледзячы на салідны стаж і дасягненні, высокі аўтарытэт сярод калег і кіраўніцтва, Пётр Пятрович і сёння не адмаўляе ў дапамозе. Адрамантаваць, наладзіць, а калі трэба, то і стварыць з нуля. Такая ў яго патрэба – служыць мастацтву і людзям. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».